3 траўня 1791 года была прынятая Канстытуцыя Рэчы Паспалітай, што стала першую ў Еўропе і другую ў свеце пасля ЗША. Цяпер эта Канстытуцыя ўваходзіць у спіс еўрапейскай спадчыны. На жаль, яна дзейнічала нядоўга. Чаму ж так атрымалася? Хоць Лукашенка не лічыць Рэч Паспалітую сваёй дзяржавай, ягоны лёс шмат у чым падобны да лёсу апошняга караля Рэчы Паспалітай. У 1764 годзе Станіслаў Аўгуст Панятоўскі, наш з вами зямляк, быў абраны каралём польскім і вялікім князем літоўскім, манархам Рэчы Паспалітай. Для ўзмацнення сваёй улады ён запрапанаваў сваёй каханай Кацярыне II, імператрыцы расійскай, на стварэнне канфедэрацыі ў Рэчы Паспалітай, каб праз дапамогу гэтай канфедэрацыі павялічыць войска Рэчы Паспалітай, якое нібыта ў будучым будзе дапамагаць Расіі на поўдні у вайне з Турцыяй. Як і Лукашенка цяпер, апошні кароль Рэчы Паспалітай Станіслаў Аўгуст Панятоўскі таксама рабіў стаўку на Расею. І адзін і другі прыйшлі да ўлады, дзякуючы падтрыманню расейскага кіраўніцтва. Панятоўскі нават каханкам імператрыцы Кацярыны II быў. Лукашенка нібыта нічыім каханкам з расейскіх кіраўнікоў не быў, хоць з ельцінамі цылаваўся. Канешне ж, Кацярына II не хацела ўзмацнення Станіслава Аўгуста Панятоўскага, але ж будучая вайна з Турцыяй купіла яе ў тым, каб правесці рэформы ў краіне. І фактычна згадзілася на ўзмацненне ўлады Станіслава Аўгуста Панятоўскага і абмежавання дзейнасці апазіцыі. Панятоўскі імкнуўся вырвацца з расейскага ўплыву, не хацеў аддаваць сваіх земляў чужынцам. Ён спрабаваў укручвацца паміж захадам і ўсходам у спадзеве захаваць сваю дзяржаву і сваю ўладу. Ён яшчэ спадзяваўся на сваю былую каханку Кацярыну. Хацеў і давесці, што робіць усё для супольнага дабра Рэчы Паспалітай і расейскай імперыі. Вынікам рэформ караля стала прыняцце першай у Еўропе канстытуцыі. Канстытуцыя 3 мая 1791 года. Як мы ведаем, Кацярына II адмоўна паставілася да прыняцця гэтай канстытуцыі. Тут яна ўбачыла пагрозу да свайго кантроля над Рэччю Паспалітай. Гэта прывяло да другого падзелу Рэчы Паспалітай, паўстання Тадэвуша Касцюшкі і трэцяга падзелу Рэчы Паспалітай, у выніку якога дзяржава перастала існаваць. Толькі праз 125 гадоў коштам крывавага змагання некалькі пакаленняў палякам удалося аднавіць сваю дзяржаву. Беларусам жа на гэта спатрэбілася яшчэ 3/4 стагоддзя. І цяпер праз імкненне Лукашэнкі захаваць сваю ўладу, праз ягоныя палітычныя гульні з Расеяй, незалежнасць дзяржавы пад пагрозай узнікнення. Я ўсё спадзяюся, што мы яе канчаткова не згубім. Зміцер Лупач, Белсат.